Толькі за мінулыя суткі ў Віцебскай вобласці затрымалі 6 вадзіцеляў, якія селі за руль у нецвярозым стане. Выявіць гэтых парушальнікаў інспектарам дапамагаюць і неабыякавыя жыхары. Апошні выпадак адбыўся тыдзень таму ў Віцебску. Аператары аўтазаправачнай станцыі паведамілі ў міліцыю пра нецвярозага за рулём. Парушальніка затрымалі, ён прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці. А жанчыны цяпер адны з прэтэндэнтаў на атрыманне спецыяльнай прэміі ў Віцебскага аблвыканкама «Грамадзянская мужнасць». Падрабязнасці гэтай історыі ведае наш карэспандэнт Ольга Шмаргун. Аўтазаправачная станцыя на выездзе з Віцебска. Позні вечар будняга дня. Кліентаў мінімум і толькі дзве супрацоўніцы на змене. Александра і Наталя адразу звярнулі ўвагу на пару нецвярозых маладых людзей. Тыя прыйшлі за спіртным, а калі грошай разлічыцца не хапіла, пачалі сварыцца і паводзілі сябе агрэсіўна. Аднак аператары АЗС не разгубіліся, запісалі нумар машыны пакупнікоў і патэлефанавалі ў дзяжурную часть ДАИ, а затым яшчэ і націснулі на трывожную кнопку аховы. Мы посчитали нужным, приняли такое решение вдвоем с коллегой, что нужно вызывать ГАИ. Поэтому мы позвонили в ГАИ и попытались всячески их задержать, то есть отключили компьютеры. В это время на заправке никого не было. Так немного, конечно, было, страшновато. С их стороны некоторые угрозы были. Поэтому мы и приняли такое решение, что нужно, в общем-то, их как-то задерживать. Все это могло, закончиться намного плачевнее, если бы их не поймали. И себе бы жизнь испортили, еще, не дай бог, еще кому-нибудь. Поэтому, по ним было, сразу понятно, что они пьяные. Супрацоўнікі ДАИ перахапілі хуліганаў на выездзе з аўтазаправачнай станцыі. Аднак вадзіцель на просьбу спыніцца не адрэагаваў. Інспектары пачалі праследаванне і затрымалі парушальнікаў. Аказалася, адзін з мужчын сеў за руль у стане алкагольнага ап'янення, ды яшчэ і без правоў. Яго пазбавілі яшчэ ў 2016-м. Прайсці тэст на алкаголь вадзіцель адмовіўся. У пасажыра ў крыві аказалася 1,6 праміле. Зараз яны прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці. Начальником управления госавтоинспекции проводил встречи с руководителями заправочных станций, на которых поднимали многие вопросы, в том числе и безопасности. Была высказана такая просьба: если пьяные водители, либо просто пьяные гражданины, те же самые пешеходы, появляются на заправочных станциях, покупают спиртные напитки, то операторы, которые здесь работают, чтобы незамедлительно вызывали сотрудников органов внутренних дел. Таких неабыякавых людзей, якія дапамагаюць праваахоўнікам, сёння няма. Толькі за 2016 год выпадкаў, калі людзі, сутыкнуўшыся са злачынцамі або правапарушальнікамі, праявілі смеласць і мужнасць, каля 6 десяткаў. Для ўручэння спецыяльнай прэміі ўправлення ўнутраных спраў «Грамадзянская мужнасць» выберуць усяго некалькіх. Іх ушануюць напярэдадні Дня абаронцаў айчыны. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны Віцебск.